Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыо. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым са студыі, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыо у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Новы год для беларускага пэн-цэнтра пачаўся з акцыі салідарнасці. Справа ў тым, што за удзел у акцыях у абарону незалежнасці Беларусі былі асуджаны і на вялікія штрафы былы кіраўнік пэн-цэнтра Владзімір Някляеў і дзейсны сябра рады арганізацыі Владзімір Арлоў. Някляему выпісалі штраф 810 рублёў, Арлову 540. Справа яшчэ аднаго былога старшыні пэн-цэнтра Лявона Баршчэўскага накіравана ў РУС на дапрацоўку. Аб'яўлены збор сродкаў на тое, каб дапамагчы пісьменнікам выплаце штрафаў. Але ці толькі салідарнасцю і краўдфандынгавымі кампаніямі жыве сёння пэн, якія ў яго планы і якія надзеі, мы сёння і пагаворым з маёй госцяй у студыі. Першы намеснік старшыні пэн-цэнтра Тацяна Нядбай. Добрый день, Тацяна. Добрый день, намесница. У нас все ж таки феминитивы, мы такие... Выбачайце, что-то я не сарыентаваўся, зараз мяне абвінавацяць яшчэ. Як там любяць же зараз пісьменнікі кідацца абвінавачванні з аднаго... Дыскрымінацыі, конечно. Да, з аднаго боку тут дыскрымінацыя, з другого боку культурніцкі марксізм, там ці як там называлася. Не ведаеш, як жыць, як патрапіць у каляіну, дзе... Я дакладна не ведаю, да якой партыі я адношуся. Па меркаванні тых, хто піша пра культурны марксізм, пра дыскрымінацыю, не ведаю, трэба хутчэй не ў мяне пра гэта пытацца. Ну, про фемінітыў ты мне нагадала, это хутенька тогда. Ну, знаете, уже как-то мышцы трошки подкачаныя. Ага, такие. Ты тогда, может, у тебя своя какая-нибудь партия, там, литературный феминизм? Моя партия называется «Пэн-праца». Вот я увесь час хочу, каб мне далі магчымасць нармальна працаваць, а за ўсе гэтыя марксізмы, іншыя скандалы з іншымі тэмамі, это вот вельмі моцна выбівае з працы. Таму, калі можна сказаць так, то моя партыя – гэта партыя працы у пэне. Ну, бачите, хоць нехта у нас тут хоча працаваць, але і яму не даюць. Тым не менш, давай вот все ж таки вернемся да першапачатковай тэмы. Гэта тэма, такая вось акцыя, аб'яўленая пэнам, каб схіліць да салідарнасці літаратараў. А вот увогуле, вот перш чым мы больш дакладна пра тое, наколькі лёгка творчых людзей, які кожны па сабе адзінка, кожны геній, схіліць іх да салідарызавацца. Ну, тут, конечно, я хочу сказаць, што ўвогуле асяроддзе літаратараў гэта вельмі такая складаная група насельніцтва. Это людзі з тонкай душэўнай арганізацыі, якія вельмі раўніва ставяцца да поспехаў сваіх, а яшчэ больш раўніва да поспехаў калег. І, канешне, цяжкавата бывае знайсці нейкую агульную прастору, агульную платформу для супольнай дзейнасці і для ўзаемаразумення. Але яшчэ да таго, як мы абвясцілі збор сродкаў на выплату штрафаў нашым сябрам і ганаровым старшыням і заснавальнікам пэна, ўжо з'явіліся галасы ад людзей, якія пыталіся, як і куды гэта можна ім капеечку пералічыць, як можна дапамагчы. Так што ёсць салідарнасць, канешне, хацелася б, каб яе было трошкі больш, хацелася б, каб сябры пэну трошкі актыўней адчувалі пэн сваёй арганізацыі і былі ўключаныя ў дзейнасць пэна, але скардзіцца я б не стала на адсутнасць салідарнасці. Мы сабралі ўжо траціну. Канешне, гэта толькі траціна, нам трэба было б сабраць яшчэ сродкі. Мы ўсё ж такі не маем ілюзій і думаем, што Лявон Баршчэўскі таксама патрапіць пад нейкія пакаранні ў выглядзе штрафаў. І думаем, што сума збору будзе павялічвацца. Ну, але пакуль што гэта 810 рублёў Някляеву і 540 рублёў Арлову, і траціна ўжо ёсць. Але гэта як нарадзілася ўвогуле ідэя дапамагчы гэтым літаратарам вядомым выплаціць гэтыя штрафы? Гэта неяк селі ў пэне кіраўніцтва і сказала, давайте дапаможам. Яны звярнуліся. Ідэя была ад трэціх людзей там звонку. Чыя ініцыятыва?
Ну, тут хутчэй склалася ўсё так, што мы гэтым заняліся. Безумоўна, калі гэтая гісторыя здарылася, то было зразумела, што нейкім чынам трэба дапамагаць, таму што все мы разумеем, што і Арлоў, і Някляеў, і Баршчэўскі выходзілі на плошчу за незалежнасць, за тое, што ўсім нам блізка, за тое, што для ўсіх нас таксама з'яўляецца каштоўнасцю. І ў пэўным сэнсе выходзілі за нас, за тых, хто там быў, за тых, хто там не быў на гэтых акцыях. І, канешне, хацелася б з імі раздзяліць гэтую адказнасць. І як бы калі мы пабачылі, што ідзе зноў аднавілася кампанія BuyHelp, якая збірае сродкі для іншых актывістаў, да нас адначасова звярнуліся некаторыя сябры ПЭНа з прапановай дапамагчы нашым сябрам, і адначасова звярнуўся Андрэй Стрыжак з прапановай, каб мы ўсё ж такі запусцілі асобную лінію збору дапамогі для сябраў ПЭНа. Фактычна проста сышлося. Ну, у нас зараз трошки складаная сістэма ўнутры арганізацыі, таму што ў нас абнаўляецца каманда і пакуль яшчэ слабавата. Мы не можам праблема ёсць з чалавечымі рэсурсамі. Мы не можам пакуль што закрываць усе патрэбы, і таму пазней пачалі з гэтым, чым пачалі іншыя збіраць сродкі. Ну, аднак все ж таки разумеем, што гэта важна, і гэты збор арганізавалі. То бок гэта склалася і з нашага разумення, і з прапановы таго ж самага Стрыжака, які каардынуе BuyHelp, адзін з каардынатараў BuyHelp, і з прапановаў сябраў дапамагчы пакараным пісьменнікам. Дарэчы, вот у мяне сходу ёсць такая прапанова, каб, можа быць, далучыцца нейкім сэнсе і нам да гэтай кампаніі, можа быць. Я неяк днямі размаўляў з цяпер ужо былой дэпутаткай Ганнай Канапацкай, і яна кажа, што у мяне вось ёсць штосьці з рэчаў, якія былі ў маім кабінеце у палаце прадстаўнікоў. Вось бел-чырвона-белы сцяг, што стаяў на стале, яна падарвала ў музей Еўрарадыё. А штосьці з рэчаў, яна кажа, давайте арганізуем такі типа аукцыёну, і атрыманая, калі атрымаецца, грошы за гэтыя вот, ну, такія сувеніры перададзім альбо вот на BuyHelp, альбо на вот эту кампанію, якую распачаў ПЭН-цэнтр дапамогі Някляеву і Арлову. Я прапаную аб'яднацца, ўзяць якую-небудзь, я не ведаю, там асадку, якой Бахарэвіч падпісываў апошні надрукаваны асобнік сабак Еўропы, выставіць на аукцыён і гэтыя грошы перадаць туды. Там хто-нибудь яшчэ, там вот нейкія такія дробязі, якія, можа быць, не каштоўныя для цябе, але знакавыя. І зладзіць такі аукцыён. Калі б такі аукцыён быў, я думаю, што мы б далучыліся з нейкімі рэчамі. Пытанне, канешне, мы не можам у Бахарэвіча забраць асадку, але прапанаваць яму, канешне, можам. Пытанне, ці ён згодзіцца. Мы гаварылі ўжо таксама, і ён згодны што-небудзь даць. Ну, тады цудоўна. Я думаю, што мы з задавальненнем далучыліся, потому што думаем, што гэта важна, і хацелі б падтрымаць гэтую справу. Мы гэтую ўжо па-за межамі эфіру абмяркуем гэтую ініцыятыву, але калі ўжо пачалі гаварыць на гэтую тэму, вось вы ўзгадалі пра тое, што звярнуліся людзі і сказалі, вот давайте там нейкім чынам дапаможам, але я чытаў каменты. З'явіліся і людзі, якія казалі, які сорам збіраць грошы, што гэтыя людзі, вядомыя пісьменнікі, не могуць заплаціць самі, і яны выходзілі не за нас на плошчы, яны выходзілі за сябе і сваіх дзяцей, і павінны быць гатовыя заплаціць штраф за тое, што яны выйшлі за сябе і за сваіх дзяцей. Як вы ставіце? Дарэчы, вот гэта з асяродку літаратараў такія каменты ішлі, ці вот вы ведаеце гэтых людзей, ці гэта вот такія, можа быць, нават там тролі, там ці хто гэта можа быць? Я, на жаль, не ведаю, альбо на шчасце не ведаю чалавека, які пакідаў такія каментары, хаця вот я рэагавала яшчэ на першы каментар, казала, што ўсё ж таки гэта для нас важна, ўсё ж таки гэта выходзілі за нас, і мы хацелі б раздзяліць наступствы гэтых выхадаў на вуліцу, гэтых выхадаў у абарону незалежнасці. Ну, калі чалавек, які піша, што не за яго выходзілі, ну, значыць, ён сябе з гэтым не асацыюе, і гэта хутчэй праблема гэтага чалавека, які пакідае такія каментары. Хаця, безумоўна, магчыма, гэта праблема і нашая, у тым сэнсе, што мы недастаткова, можа быць, размаўляем з людзьмі, недастаткова, можа быць, камунікуем і тлумачым, артыкулюем, што гэта ўсё ж такі агульная справа і важная. То бок тут, безумоўна, гэта... Я не ведаю, ці гэта троль у такім... Ну, як бы, ці троль на пасадзе, ці гэта чалавек проста па сваёй уласнай
ініцыятыве пакідае такія каменты і сапраўды так думае, але калі сапраўды так думае, то гэта значыць, што трэба працаваць у гэтым накірунку і пераконваць людзей, што не, ўсё ж таки салідарнасць важная, што гэтыя людзі, ну, безумоўна, што кожны чалавек, які бярэ на себе, што кожны чалавек, які робіць нешта, ён бярэ на себе адказнасць за наступствы. Але мы іх самі хацелі б раздзяліць. Арлоў да нас не звяртаўся, Някляеў да нас не звяртаўся і Баршэўскі да нас не звяртаўся. Мы самі хацелі б раздзяліць з імі адказнасць, бо мы лічым гэта важным, і справу, якую яны займаліся, за якую яны былі пакараны, мы таксама лічым важным. Ну, не звярталіся там людцы добрыя, дапамажыце нам, хто чым можа, але можа, калі вот вы аб'явілі такі збор сродкаў, ну, да прыкладу, Някляеў патэлефанаваў і сказаў: ну, Тацяна, ну што, я сам не заплачу, навошта вы гэтым займаецеся? Не, такіх тэлефанаванняў таксама не было. Ну, будзем спадзявацца, што і не будзе. І не будзе, а салідарнасць сапраўды, яна такая рэч патрэбная і неабходная. Нават калі чалавек і здольны сам заплаціць, то вот такая вот салідарызацыя, яна вельмі важная і ва ўсім грамадстве, і ў літаратурным асяродку таксама, які апошнім часам такі разадраны, як і ўсё по вялікаму рахунку. Як і ўсё, і не толькі апошнім часам. Гэта нармальна. У нас у Беларусі ўсяго па 2. Ну, альбо нават па 3. Альбо нават па 3. Да, такім чынам, а калі вот яшчэ адна частка яшчэ ўнутры сябе пачынае вось так вот неяк разрывацца, наколькі вось балючы ўсё ж такі для пэн-цэнтра быў леташні ўжо, атрымліваецца, скандал? Ну, безумоўна, быў балючы. То бок тут я не стану адмаўляць, і тое, з чаго я пачала, я сказала, што гэтыя, на жаль, скандалы, яны вельмі моцна паралізуюць працу, і як бы ты вымушаны разграбаць вось гэта ўсё замест таго, каб рабіць тое, над чым ты павінна ўпрост займацца. Балюча таксама і тое, што, на жаль, у медыйнай прасторы слова пэн і слова скандал выносіцца ў загалоўкі, а калі пэн штосьці робіць, пры любой нагодзе выносіцца ў загалоўкі, а калі пэн робіць, напрыклад, фестываль Караткевіча ці штосьці яшчэ, то пэн можа нават не згадвацца ў тэксце артыкула, ўжо не кажучы, каб там у загалоўках. То бок атрымліваецца, ведаеце, адваротная сітуацыя, як з Беларуссю, которую паказваюць па БТ, і людзі хочуць жыць у той Беларусі, якую паказваюць па БТ. Так вот мы як бы не разумеем, які пэн паказваюць у СМІ, таму што мы не зусім згаджаемся з тым, што гэта ёсць пэн. Вот я напрыканцы, нарэшце, калі узялася запісанне справаздач па тых праектах, па тых рэчах, якія мы зрабілі за мінулы год, у мяне нават накатывала эйфарыя, таму што я сама часам забываю, як шмат мы робім і як шмат усяго адбываецца, што не асацыюецца наўпрост з пэнам. Пра гэта трэба таксама памятаць, таму што такія скандальныя рэчы, яны ўсё ж такі, акрамя таго, што пазбаўляюць магчымасці працаваць, то яшчэ, безумоўна, ўплываюць на нейкую атмасферу ў працы, на жаданне працаваць, таму што, здаецца, у прынцыпе, мы не чакаем асабліва падзяк за тое, што мы робім, але хацелася б, каб гэта хаця б нейк прыхільна сустракалася. А калі яшчэ ўвесь час у медыйным полі атрымліваюцца такія, знаеце, бойкі, то гэта не спрыяе жаданню штосьці рабіць для супольнасці. А супольнасць, безумоўна, вельмі розная. Супольнасць, як я ўжо сказала, досыць раўнівая да сваіх і да чужых поспехаў і праектаў. Магчыма, і гэтую думку я таксама актыўна прасоўвала мінулыя 2 гады, мы трошачкі недапрацоўваем у публічнай камунікацыі. Значыць, можа быць, мы кепска тлумачым людзям, чым мы займаемся. Можа быць, людзі кепска разумеюць, як унутры пабудаваная праца ў пэне. Пытанне, ці хочуць разумець, таксама ёсць такое, ці нават сябры пэна часам расказваюць пра тое, што адбываецца ў кіраўніцтве пэна, вельмі далёкае ад таго, што насамрэч адбываецца ў кіраўніцтве пэна. І тут мы са свайго боку дэманструем адкрытасць поўную і хацелі б кожнаму, хто захоча там не ў каментарах, а прыйсці і спытаць, якім чынам усё прымаюць рашэнні ў пэна, якім чынам прымаюць рашэнні пра праекты, чаму такія праекты, а не іншыя. Мы гатовыя былі б усё гэта расказаць. Ну, пагадзіцеся, чорны піяр – это таксама піяр. І, можа быць, хтосьці, шмат людзей увогуле не чула пра існаванне пэна, а тут дзякуючы скандалу. Хоць даведаліся, што пэн існуе. Вось, это самае прыкольнае, таму што мы, рыхтуючыся, увогуле, як бы я так вельмі даткліва ўспрымала гэта, бо я рыхтавалася да 30-годдзя пэна, якое было акурат увосень. Мы нават брошурку выпусцілі з такім 30-ачкай на вокладцы.
а рыхтаваліся і вельмі хацелі запусціць у інфармацыйнай прасторы дыскусію пра каштоўнасці. Што такое ПЭН, для чаго ён, якая яго задача, што такое міжнародны ПЭН, якое мы месца ў гэтым міжнароднай структуры займаем, і ў Беларусі таксама, якія людзі складаюць ПЭН. Мы вельмі хацелі пагаварыць пра каштоўнасці і нават запачаткавалі серыю такіх эсэ. Маё, дарэчы, дагэтуль не выйшла, таму што все это пачалося і спынілі мы машыну публікацый. Але гэтыя эсэ публікаваць пачалі недзе з канца лета, з пачатку восені, і все гэта неяк, публікаваліся і публікаваліся. Сябры, можа быць, чыталі, можа быць, не чыталі. А насамрэч пра каштоўнасці мы пачалі размаўляць так нармальна у рэжыме дыскусіі пасля публікацыі Паўла Северынца. І ў гэтым сэнсе я павінна сказаць, яму была вялікі дзякуй, нягледзячы на ўсё тое кепскае, што адбылося пасля гэтай публікацыі. Усё ж такі размова пра каштоўнасці пачалася, гэта вельмі важна. І я перакананая, што ніякая размова пра каштоўнасці яна не была б лёгкай. Бо калі ПЭН становіцца і кажа, гэта вот наша, артыкулюе нейкія важныя для сябе рэчы, безумоўна, знаходзяцца людзі, якія кажуць, мы не зусім сябе з гэтым асацыюем. Ну і тут, магчыма, трэба все ж такі вызначыцца, ці ты ў ПЭНе, ці ты не ў ПЭНе. Калі ты не асацыюеш, гэта нармальна. Гэта не азначае, што ты кепскі, альбо што ты не пісьменнік, бо прыналежнасць да ПЭНа не азначае аўтаматычнага пісьменніцтва, таксама як і непрыналежнасць да ПЭНа не азначае, што хтосьці кепскі літаратар або кепскі чалавек. Не, гэта проста іншы падыход можа быць да жыцця, да літаратуры. Вот у нас такія каштоўнасці, мы гэта павінны не хаваць, а артыкуляваць і павінна стаяць за гэтай каштоўнасці. Ну вот давайте по пунктам. Вот вы сказали про тое, что зараз сели писать справаздачы. Вот скажите, вот у гэтай справаздачы колькі так вот пунктаў было прысвечана выкананым планам по гей-прапагандзе? Вось, не было такое, увогуле міжнародны ПЭН адмаўляецца ад тэрміна, кажа, што гэты тэрмін, такога тэрміна не існуе, што гэта сам тэрмін гей-прапаганда, гэта прыкмета гамафобіі. Вот, як бы таму не магла я напісаць, што займаліся мы гей-прапагандай, адмаўляем, што займаемся, але падкрэсліваем, што падтрымліваем і будзем падтрымліваць ЛГБТ. Якім чынам? Маральна. Мы не фінансуем, мы не займаемся гэтым, то бок гэта не з'яўляецца прыярытэтам нашай дзейнасці. У нас няма праектаў накіраваных на падтрымку ЛГБТ, але калі хтосьці дыскрымінуе словамі ці дзеяннямі гэтую групу, мы, безумоўна, становімся на іх бок і кажам, што мы супраць дыскрымінацыі, мы супраць мовы варожасці і ў гэтым сэнсе падтрымліваем. То бок мы не даем замоўчваць, мы супраціўляемся замоўчванню праблематыкі і існавання гэтай групы. Ну вот кажаце, маральна падтрымліваем, а самі вот конкретно матэрыяльна павесілі выставу у калідорах ПЭН-цэнтра. Ну я ж не магу не верыць Северынцу, ён же ж это самое, такі чалавек дасведчаны, не будзеш хлусіць. Безумоўна, плакат пра выставу быў, выстава была не нашая, адбывалася не ў ПЭНе, хаця нічога кепскага, калі б яна адбывалася ў ПЭНе, я не бачу. Вісеў плакат пра гэтую. Праўда, у мяне тады яшчэ ў ПЭНе не было, таму я так пра гэта расказваю таксама па словах іншых людзей, і давай не буду, потому што все ж таки пачула я гэта, не бачыла на свае вочы. Сёлета у нас быў Павел Северынец, заходзіў у ПЭН і бачыў плакат «Дзела Пі». А нагадаю, на хвіліначку, гэта герой, які стаў пасля смерці якога з'явілася гэта ініцыятыва, гэта забіты чалавек пішчэўскі. Але акрамя гэтага плаката у нас яшчэ вісіць там плакат цёткі, плакат гідройца, плакат пра людзей з інваліднасцю. То бок фактычна вісіць шмат рознай інфармацыі пра праекты, якія адбываюцца ў полі, і інфармацыю, пра якія мы распаўсюджваем. І калі патрабаваць ад нас зняць гэты плакат, напрыклад, то гэта азначае фактычна патрабаваць праявіць цэнзуру ў дачыненні да ЛГБТ-супольнасці і зрабіць яе, то бок перашкаджаць яе бачнасці ў публічнай сферы. І гэта ўжо атрымліваецца дыскрымінацыя, а не тое, што мы робім. Добра. Чаму вы катэгарычна адмаўляецеся прымаць у свае шэрагі хрысціянскіх, я, правда, не ведаю дакладна, што это азначае, но хрысціянскіх пісьменнікаў, літаратараў?
Не адмаўляемся катэгарычна прымаць хрысціянскіх пісьменнікаў, ніводнай заяўкі пра тое, што я хрысціянскі пісьменнік, прыміце мяне ў ПЭН, ніводнай заяўкі такой мы не атрымалі. А вы написали: мы атэісты, не прымаем па рэлігійным. У нас сапраўды паступіла вялікая колькасць заявак летась, але я нават гатовая расказаць, якім чынам гэтыя заяўкі паступалі. У пачатку 2019 года прынялі ў ПЭН Алексея Шейна і Анатолія Остапенко, і пасля выключэння Паўла Северынца Алексей Шейн і Анатолий Остапенко сталі канвеерам падаваць заяўкі на новых сябраў, з творчасцю якіх большасць сябраў рады нават не была знаёмая. Але і таксама тое, што гэтыя заяўкі падаваліся такім канвеерам, там 11 чалавек фактычна назбіралася, праўда, апошнія 4 гэта ўжо былі знакамітыя людзі. Гэта таксама выклікала пэўныя пытанні, то бок гэта выглядала як такое насычэнне ПЭНа перад сходам сваімі людзьмі, зручнымі, якія павінны былі б змяніць арганізацыю. А ў гэты час мы працавалі над стратэгічным планаваннем, у гэты час мы працавалі над зменамі ў статут ПЭНа, і тут вельмі важна было б, каб усё ж такі і стратэгічнае планаванне, і змены ў статут прымаліся у большай ступені тым складам ПЭНа, які існаваў дагэтуль. Каб все ж таки была нейкая пераемнасць, каб все ж таки тыя людзі, якія ўжо ў ПЭНе доўгія гады, яны маглі змяніць, калі ім штосьці не падабаецца. І, безумоўна, мы заўсёды адкрытыя новым сябрам. Да нас зараз далучаюцца. І дзякуючы таксама Паўлу Северынцу, таксама пайшоў шэраг людзей, якія далучаюцца па сваёй ініцыятыве. Адныя выгоды ад таго Северынца. Вось. Тым не менш, з творчасцю мы не адкідывалі ўсіх гэтых пісьменнікаў, мы адклалі частку. А Павел, дарэчы, наракаў на склад рады мінулай, і рада ў выніку павінна была адкласці шэраг заявак для новай рады, каб новая рада разгледзела, бо калі ўсё ж такі рада не такая, як трэба, то, можа быць, іншая рада будзе больш разумная і разгледзець. І, канешне, некаторых прынялі, некаторых мы папрасілі прадаставіць дадатковыя публікацыі, а некаторых не прынялі, некаторым адмовілі, і сход пасля таксама адмовіў тым, хто спрабаваў аспрэчыць гэтае адмаўленне ў прыняцці. Але тут трэба мець на ўвазе, прабач, Зміцер, што некаторыя вельмі знакавыя сёння постаці, не буду называць імёнаў, чакалі свайго прыняцця ў ПЭН і па 10 год у розныя часы. Так што нічога кепскага тут, у сэнсе, што ясна, што гэта не тая сітуацыя, да якой трэба імкнуцца, але бываюць розныя на гэта прычыны. І падкрэслю, што непрыналежнасць да ПЭНа не азначае, што хтосьці кепскі пісьменнік. У нас не стаіць задача аб'яднаць усіх пісьменнікаў у арганізацыі. Ось вы сказалі пра тое, што як можна дапускаць, даводзіць справу да цэнзуравання, да цэнзуры, гэта нельга. А самі выкінулі з арганізацыі Паўла Антіпова за тое, што ён усю праўду пра ПЭН напісаў. Зміцер, адкуль у цябе інфармацыя за тое, што ўсю праўду пра ПЭН напісаў? Веру, так прыгожа напісана, такія факты. Ад Паўла, а я табе параю пачытаць рашэнне рады, якое вывешана на сайце ПЭН-цэнтра, якое ніякім чынам не апелюе да публікацыі Паўла Антіпова, а нават канцэнтруецца на іншых фактах і абгрунтоўвае гэтым выключэнне з арганізацыі Паўла. Значыць, цэнзура тут ні пры чым. Ні пры чым. Чым жа ж ён нашкодзіў? Вось рашэнне рады вісіць на сайце, гэта страта даверу, якая, перадусім страта даверу, якая робіць немагчымай далейшую супрацу. А чаму сфармавалася страта даверу, это можна ўжо пачытаць у рашэнні падрабязным абгрунтаванні рашэння рады на сайце ПЭНа. Вы як чыноўнік зараз мне адказваеце. Глядзіце, чытайце на сайце, пішыце афіцыйны зварот. Трэба ж быць бліжэй да людзей. Я магу толькі паўтарыць тое, што там напісана. Я магу толькі паўтарыць. Калі ласка. Можа быць, я пачытаю з сайта? Сваімі словамі. Асабіста у вас, як нядаўняга яшчэ кіраўніка ПЭНа, зараз як першую намесніцу, якія былі прэтэнзіі да Паўла? Я скажу, што асабіста у мяне былі гэта не сакрэт, што ў нас праблема складалася кааперацыя з Паўлам і не было фактычна супрацы. Апошні год мы існавалі ў вельмі складаных умовах. Гэта все, канешне, адбівалася на дзейнасці ПЭНа. І адна з прычынаў выключэння гэта ў сістэматычным невыкананні рашэнняў органаў ПЭНа.
і я хацела б закрыць гэтае пытанне і больш не распаўсюджвацца, таму што, па-першае, я не хацела б выносіць усіх гэтых унутраных рэчаў. Каб прывесці прыклады, мне трэба было б разгалошваць канфідэнцыйную інфармацыю, а гэта тое, за што быў выключаны Павел Антипаў. Не хачу быць выключанай з пэну. Так, такую інфармацыю агалошваў, поэтому быў выключаны, а вот яго публікацыя, гэта вот там пра ўнутранае жыццё пэна, гэта не тая вот інфармацыя, якую ён вылез. Скажу вам, што публікацыю гэтую, наколькі я ведаю, нават большасць сябраў рады не чыталі. Зразумела. Добра. Хай разбіраюцца самі. Хто хоча разбірацца, мы крыху далей. Вось ці чакалі вы, што пасля гэтага скандалу шэраг людзей, ну, выключылі там, скажем, севярынца, выключылі там Антипова, было, можа быць, за што па меркаванні там сябраў арганізацыі, а што следам самастойна пойдуць нейкія іншыя людзі выключацца. Вы чакалі такой рэакцыі? Ну, гэта здараецца. То бок, было б, напэўна, не зусім разумна, калі б я сказала, што такога не чакала. Безумоўна, такая імавернасць заўсёды ёсць, і гэта трэба дапускаць, і гэта трэба мець на ўвазе. Але заяву Лявона Баршэўскага на выхад з арганізацыі рада яшчэ не разглядала, таму можна сказаць, што ўсё ж такі мы спадзяемся, што ён яшчэ зменіць сваё меркаванне, а больш хіба што і все. Больш-то ніхто і не выходзіў. Я разумею, что Святлана Алексеевич, вот само імя, сама постаць, она как бы выклікана, закліканая на пасаду старшыні пэна, каб выратаваць сітуацыю, каб, можа быць, спыніць Лявонаў Баршэўскіх, вобразна кажучы, ад сыходу з арганізацыі, каб яны перадумалі. Але я ведаю, што Святлана Александровна мала таго, што вот займаецца сваім інтэлектуальным клубам, піша зараз новую кнігу, шмат ездзіць з выступамі па ўсім свеце. Ці ёсць яе час займацца працай пэна? Ну, я скажу так, што, па-першае, Святлана нам вельмі моцна дапамагала заўсёды. Мінулыя 2 гады я дастаткова часта сустракалася са Святланай і заўсёды магла разлічваць на яе падтрымку, хаця яна проста была тады шараговай сяброўкай пэна. Сёння у нас, на жаль, такі статут пэнаўскі, ён досыць экзатычны. У нас старшыня, гэта, па сутнасці, такі весельны генерал, скажу я трошачкі непрыгожа, але па вялікім рахунку гэта нейкі маральны аўтарытэт, які сваім аўтарытэтам, сваёй значнасцю таксама рэпрэзентуе пэн. А рэальны кіраўнік арганізацыі гэта першы намеснік альбо першая намесніца арганізацыі, і так складзены статут. Так ён у 90-е гады Карласам Шерманам быў сфармаваны. Вот ж як добра. Была Тацяна Недбай старшынёй арганізацыі, яна кіравала арганізацыяй. Зараз яна стала першай намесніцай, яна ўсё адно кіруе арганізацыяй. Вось. Я лічу, што гэта не зусім правільная структура, у тым сэнсе, што яна можа быць такой, толькі трэба тады сябрам арганізацыі вельмі зразумела казаць, і ў тым ліку на сходзе, каб яны разумелі, каго на якую пасаду яны абіраюць, каб яны разумелі, што яны абіраюць першага намесніка альбо першую намесніку, і гэты чалавек будзе кіраваць арганізацыяй, і гэты чалавек будзе наймаць на супрацоўнікаў для рэалізацыі нейкіх праектаў. А зараз, калі абіралі першай намесніцай, не разумелі гэтага? Вось я спрабавала, там сход жа быў вельмі складаны. Увогуле я спрабавала падрыхтаваць змены ў статут, якія перадалі паўнамоцтвы кіравання арганізацыі старшыні, каб людзі разумелі, што вот старшыня кіруе арганізацыя. У яго ёсць намеснікі, якія там дапамагаюць яму кіраваць. Ну, гэтых зменаў па рэструктурызацыі у нас не атрымалася правесці ў статут, у тым ліку праз канфлікты, якія былі ў радзе і ў камандзе. Аднак мы рыхтуем гэтыя змены да наступнага схода і спадзяюся, што яны будуць уведзены. Таму што, у прынцыпе, альбо трэба тады першага намесніка называць выканаўчым дырэктарам, каб усім было зразумела, хто кіруе арганізацыяй, альбо пакідаць старшыні права кіравання, і тады намеснік будзе намеснікам у адпаведнасці з этымалогіяй гэтых словаў. Я чуў такое выказванне, што вот, маўляў, раздраю арганізацыі, творчыя людзі там скубуць адзін аднаму чубы і гэтак далей. Як это паўплывае на беларускую літаратуру? Ну, як это паўплывае на беларускую літаратуру? Вот
як, скажем, там скандал у арганізацыі паўплывае на напісанне, там, я не ведаю, Бахарэвічам новай кнігі, ці Хадановічам новых вершаў, ці Алексіевіч той же самай новай кнігі. Ну вот як яно паўплывае? Ніяк не паўплывае, а скандал паўплывае толькі на тое, што мы менш эфектыўна зможам працаваць, падтрымліваючы гэтых пісьменнікаў і фармуючы асяроддзе. Бо адна з задачаў ПЭНа гэта стварэнне асяроддзя для творчасці, таму што у нас ясна, што ёсць праблемы з рынкам літаратурным, кніжным. Ясна, што пісьменнікі не могуць мець доступ да чытача, так як маглі б мець у іншай сітуацыі. Кнігі, яны не могуць за напісаныя творы мець прыбытак, там, хаця б нейкую... То бок, фактычна людзі павінны яшчэ альбо дзесьці працаваць, альбо жыць вельмі сціпла, пішучы гэтыя творы, публікуючы, таму што гэта все ж таки на напісанне кнігі патрабуецца вялікі час. І не ўсе выдаўцы пасля гэта ўсё выдаюць за сродкі выдаўцоў. Вельмі часта гэта выдаецца за сродкі саміх пісьменнікаў, што таксама не вельмі спрыяе энтузіазму пісаць і ствараць новыя творы. У людзей папросту бывае, што няма на гэта часу. І ясна, што найбольшая праблема тут з жанчынамі можа быць, таму што ў іх яшчэ ёсць у выніку нашага такога, як бы, у сувязі з нашым грамадствам яшчэ ёсць дадатковая на іх нагрузка па выхаванні дзяцей, частай павядзенні гаспадаркі, то ў іх яшчэ менш магчымасцяў пісаць творы. І тут вось Святлана Алексіевіч выходзіць з гэтай ініцыятывы выдавецтва, якое падтрымлівала б жанчын-пісьменніц, падтрымлівала б публікацыямі, каб яны маглі выдаць тое, што напісалі, альбо напісаць. Слухайте, а вот адкажыце мне, ўсё ж таки, калі там нешта там мужчына там не тое сказаў дачыненні да жанчыны, ці зрабіў, ці што адразу там сексізм там, ці яшчэ што-небудзь там, а вот чыста жаночае выдавецтва, вот тут пра нейкі такі, ну, сексізм наадварот размова не ідзе? Все феміністкі маўчаць? Я б не вяла размовы пра сексізм наадварот, я б увогуле сказала, што у прынцыпе усе гэтыя размовы адразу з навешваннем ярлыкоў, яны мне трошкі ўжо як бы паднадакучылі, таму што атрымліваецца з аднаго боку, калі каштоўнасці, з якімі і я сябе асацыюю, і якія я падзяляю, часта вельмі таталітарненька так вось падыходзіць да ўсіх іншых праяваў, і тут я б была прыхільніцай іншых метадаў, я б была прыхільніцай больш цярплівай і спакойнай размовы і накіраванасці на доўгатэрміновую працу, калі ўсё ж такі ёсць нейкія важныя рэчы, якія трэба змяніць у грамадстве, то гэта трэба змяняць, а не развешваць ярлыкі. Больш за тое, калі мы зараз настолькі навучыліся ўжываць словы дыскрымінацыя, што там яшчэ, мы настолькі як бы іх часта сталі ўжываць, што часам мы абясцэньваем самі гэтыя словы і самі гэтыя з'явы. То бок мы ўжо страцілі сэнс і сутнасць, часта страчваем гэтых рэчаў. Што да выдавецтва, я не лічу, што гэта сексізм наадварот, таму што гэта ў прынцыпе абсалютна нармальная практыка падтрымкі ўразлівых групаў. Калі жанчыны гэта ўразлівыя групы, то падтрымка жанчын-пісьменніц, намаганне зрабіць іх голас больш чутным і больш заўважным у прасторы, гэта абсалютна нармальная рэч. Мужчыны маюць, як і жанчыны, дарэчы, маюць магчымасць выдавацца ва ўсіх іншых выдавецтвах. І тое, што Святлана вось хоча стварыць выдавецтва з такім фарматам, гэта толькі добра. Як бы чым больш выдавецтваў нагул, тым лепш, і тым больш магчымасцяў выдавацца. Тое, што ў жанчын тут могуць быць лепшыя магчымасці выдацца, ну, толькі можна вітаць, мне здаецца. Я таксама толькі за. Я просто задаю пытанні, якія цікавяць там ці хвалююць. Я вось, напрыклад, амаль не пішу гэтыя 2 гады, бо я загружаная працай настолькі, што і не ведаю, калі я змагу адасобіцца, просто знайсці час для сябе, каб зноў вярнуцца да пісання. Ну, пора сесці вот в эфіры Еўрарадыё сказаць. Я стамілася, я сыходжу. Я сыходжу, да. Яшчэ на заканчэнне хацеў спытацца, а праўда, што вот пасля таго, як сябра ПЭН-цэнтра Сергей Дубавец стаў вялікім магістрам, не, магістрам вялікай. Магістрам, чагосьці там. Масонскай ложы, карацей кажучы, то фактычна і ПЭН-цэнтр гэта такі філіал масонскай ложы. Но ведаеце, некаторыя людзі, якія да нас уступаюць, мы іх папярэджваем, што цяпер вы ўжо вступаеце ў масон начасова, некаторыя нас і лічаць масонамі ўжо. Мы, праўда, Сергея Івановича пыталі, катавалі на радзе, казалі, патлумач нам, куды ты вступіў. Не адказвае нічога.
Зразумела. Ну, апошні вот казала про тое, што шмат таких там, што чаго робіць пэн, а ніхто про это не ведае. Што бліжэйшым часам вот плануе зрабіць пэн? Коротко. Коротко, мы распачалі унікальную ў Беларусі справу без лішняй сціпласці маніторынг парушэння культурных правоў. Аказалася, што ў Беларусі няма экспертаў па культурных правоў. Гэтая праблематыка ніякім чынам не была прадстаўленая. Мы распрацавалі метадалогію і запусцілі гэты маніторынг. І спадзяюся, што ўжо у пачатку лета мы пабачым вынікі гэтага маніторынга. Дзякуй вялікі. За астатнім, што робіць пэн-цэнтр, можна сачыць на яго сайце. І прадмова. Прадмова, канешне, таксама у нас будзе фестываль у пачатку красавіка. Пачатак красавіка, фестываль «Прадмова». Тацяна Недбай, першая намесніца старшыні пэн-цэнтра Зміцер Лукашук. У 14 гадзінаў чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Слухайце і глядзіце нас.